гостях директор государственного учреждения Карелический районный центр культуры и народного творчества Наталья Николаевна Городник. Здравствуйте! Добрый день, шановна Катеринка, добрый день. Чекала сьогоднішньої зустрічі, бажані сябри, каб так само приготувати одну із самих цудовних, я лічу, страв білоруських, традиційних – бабку. А чому бабка? Так не здарма, тому що бабка – гэта ж утульність, теплыня у доме, пригожость. Вот чому я вибрала сьогодні готувати менавіта бабку. Із таких цудовних продуктів білоруських, традиційних, як цибуля, сало, ну і, конечно, бульба, а як же без яе? У нас атрымаецца цудоўная бабка, а бабка завжди була символом сім'ї, щодрості, добробыту. Вось чому бабка. Добре. Ну, я так само перейду на белорусскую мову. Скажите, коли ласка, откуль у вас рецепт этой бабки цудовной? Ну, коли я затрымала запрашэнне на гэту цудоўную перадачу, я одразу так про себе подумала, ну что ж такое приготовить, чтобы было и простое, и вядомое, ну и, ну, конечно, смачное. Ну и что ж іншае, як белорусская бабка. А бабка, гэты рецепт, ну, его принесло в моё жыццё мои родные, близкие, моя мама, моя бабуля, якія так само яе готовали. Тому и сегодня я буду яе робить. Ну что ж, я думаю, что пора починать. Так, давай, Катеринка, будем рыхтовать что-нибудь смачненькое. Так, починаем с цибули, так? Нам її треба покришити. А покуль мы готуем нашу бабку, давайте с вами поразмовляем. Давайте. Криху питання вам задам. І ось таке питання цікаве. А ці думали ви у дитинстві, що зв'яжете своє життя зі сферою культури? О, сябры мои, ну, конечно, не ведала. Чому? Я одразу скажу. Тому что, коли я ще ходила у школу, заўсёды спявала, танцевала, удзельнічала ў усіх мерапрыемствах. А навогул у нас есть такая цудоўная, я лічу, традыцыя у нашай сям'і. На Радуніцу мы збіраемся усе разам. Прыязджаюць усе родныя з усіх далёкіх і блізкіх гарадоў, вёсак. Мы збіраемся, ходзім на кладбішча. І вось у гэты год, як мы ўсе збіраліся ўсёй сям'ёй, прыехала до нас наша сваяшчыца. Хоць яна дальняя, але кажа: ну, Наташа, чаму ж ты працуеш у сферы культуры? Я ж памятаю добра, як ты у дзяцінстве ўсё спявала. Ехаў дзедка на кірмаш, з ім на возе бабка. Вось таму ты і сёння і працуеш, і спяваеш, далей танцуеш. Ды навогул наша справа такая цудоўная. Мы сёння дорым людям настрой. Так? Мы ім дорым надзею. Мы ім дорым веру ў будучыню. Вось адкуль гэта ўсё пайшло? Канешне, адтуль, з дзяцінства, Катька. Все цягнецца з дзяцінства. Правильно. А ось як пачаўся ваш працоўны шлях на Карэльшчыне? Я так само добра памятаю. У далекім 1987 годзе я приехала сюди працаваць. Помню, як сёння, як я вышла на нашай аўтастанцыі, яна тут і была і раней, з вялікай сумкай, і думаю, дзе ж той дом культуры, як же яго знайсці? Ну і пачала спытацца ў людзей, а дзе тут дом? Ну ідзіце туды вышэй, там будзе стаяць такое вялікае збудаванне, гэта наш дом культуры. Вось так я і пайшла, бачу, правда, я прыйшла ў той год, калі некалькі наших яшчэ спецыялістаў до нас прыйшло з вышэйшай адукацыі з Мінскага універсітэта культуры і мастацтва, ён зараз, да? Ось. А я прыйшла пасля Хмельницкага дзяржаўнага каледжа мастацтва, які ён зараз так называецца. Раней это было культурна-асветнае вучылішча працаваць. Таму адразу улілася ў калектыў, а калектыў у нас быў тут цудоўны. Ну як сёння ж, хто ж не ведае Ірыну Станіслаўну Беляк, якая тады ў той час працавала, хто не ведае Валентину Васильевну Струкіна, працавала у нас у той час дырэктарам. Таму такія цудоўныя спецыялісты той раз працавалі, што было у іх таксама чаму павучыцца. І, дарэчы, яны былі мне як самыя родныя і блізкія, таму што я ж сама родам то здалёк, нават з Мінскай вобласці, Любанскага району. Ну, гэта не зусім блізенька, сябры мае. Ездзіла толькі раз у паўгода да хаты. Ну, вось і ўсё. І вось так я пачала сваю працоўную дзейнасць. То есть Карэльшчы для вас стали другой родимой? Конечно. Калі я тут живу і працую уже скоро 40 гадоў. Ну, конечно. Так это 40 гадоў, як змянілася сфера культуры, на ваш погляд? Ну, я лічу, што мы, гледзячы на то, як ідзе жыццё,
Мы ж так само меняемся. И дякую Богу, что у нас з'являються новые формы работы, так, что у нас есть новые махчимости. Ось, і ми працюємо з нашими людьми, некі цікаві, ладяться більш цікаві масштабні мероприємства, так. Ми так само, як сьогодні вже весь час іде наперед, ми з задоволенням так само у своїй роботі приміняємо нові технології, так, комп'ютерні, і екран великий, чудовний, який зараз є у Центрі культури, який ми використовуємо, до речі, на мероприємствах районних, це ж все-таки упригожує. Тому, як сьогодні не сказати, звісно, ми ростемо матеріально, дякую Богу, що підтримка є з держави нашої, так, і сьогодні наше місцеве керівництво так само, вони всі зацікавлені, як тільки ми жили, розвивалися, і, все робить можливо. А той ремонт, який сьогодні робиться чудовний, і я впевнена, що наша установа культури буде одна з ліпших у Родинській області, а може і в республіці. Я так само так лічу. Ну що ж, побачимо, коли прийде час. Порізали ми цибулю, зараз порежемо сальце. Так, цікаво такими. Такими кубиками. Так, завжди різала мене мама, бабуля, так всі робили. Ось так нарізаємо, так. А після будемо різати так. Так. Ось. Ось отримуються такі чудовні у нас кубики. А ще, Катька, я хочу тобі кілька слов про ось наші традиції сказати, так? Про готування і так далі. У нас, я вельми добре пам'ятаю з дитинства, як у далекі роки, наші батьки, до речі, це і сьогодні є, але просто сталих людей все менше в нашій області, як везде, правда? Але була така традиція, що на свадьбу, на веселье, або на поховання ніколи не ходили з пустими руками, друзі. Вони завжди йшли, і я навіть пам'ятаю ту торбочку, якою мама несла приготовані різні блюда. До речі, обов'язково повинен був бути кисель. Кисель був зварений з груші або з яблука, такий кисель, що режеться ножиком. Видите такие? Ой, смачно, спробуйте, так? Да, у нас такі кисель готували на фест у Кожея. Ось. Кисель, тоді обов'язково повинні були бути налісники. Налісники по-розному так само робили, но в основному у той час, які були усякі присмаки, як сьогодні. Ні, тому тільки начиняли, то робили налісники або просто, або з творожком налісники робили, так? Ну і обов'язково несли холодець, коли це була зима, тому що все ж готувалося по порам года. Обов'язково повинна була бути буханка хліба. Буханка хліба, як же без горілки, так? Бутылечка горілки. Але гэтым яшчэ не завершалася, обов'язково повинна була бути нешта смачненькое, такое, так? Солодкое. Гэта альбо хрушчы зробленые, альбо некое пячэнне, печыва, якое робілася так само дома. Вось стравы гэтыя обов'язково носіліся. І я пам'ятаю ще добре, як матуля і бабуля помячали свої тарелочки, некой красочкой, как після свадьби, весілля, альбо після поховання можна було свої тарелки зайти на столі. Тому що і ж була гора, людей-то приходило шмат. Ось. Я от це добре пам'ятаю, справді. Несли цілу, навіть так, эту торбочку як підняти, як прийти не з пустими руками до людей прийти у гості, як було що поставити на стол. Кожен собі столики заправляв, і було сісти за що. Може, це було не так шиковно, як сьогодні ми привикли, але це було з любов'ю, з душою. Традиції – це частка вашої работы. Конечно, конечно. И что вы вот расскажете нам про работу Карелицкого Менавіта Центру культури? Знаєте що, дякую Богу, що сьогодні Менавіта традиція ми наділяємо вельми велику увагу. У нас працює чудовний колектив, який сьогодні з'являється переємником традиції. Це народний фольклорний танцювальний колектив «Спадщина», так? І він везде гастролює, пропагандує нашу культуру, тим більш м'ясову культуру, так? У нас сьогодні так само є носьбіти традиційних ремесел, які сьогодні працюють на території нашого району і так само займаються витінанками, це соломоплетіння.
Ну і шмат усього. Ви ж самі бачите по наших навіть соціальних сітках. Я впевнена, що читаєте і районну газету «Полум'я», так, і заглядаєте хоч не кожен день, але про день бачите наші чудовні колективи. У нас сьогодні кожний вересень ми проводимо тиждень традиційної культури, де ми говоримо менавіта про традиції. До речі, у гэтым годзе объявленный областной конкурс на лепшее культурное мероприемство, культурный проект, присвячены вяселью. Вясельному обраду, так. Цікаво. Ми, до речі, зусім хутка ми поїдемо на фестиваль національних культур, усі ведаєте, у червні місяці, так. І третій день, апошній, він буде присвячений менавіта традиційної культури, тому що буде проводитися обласний фестиваль «Скарби Гродненщини», фестиваль традиційної культури. На ім так само ми будемо представляти обряд наш традиційний весілля. Ми ще не спинились, на якого час це буде гэта, ну ось таке будемо робити. Тому я лічу, що в гэтым накірунку ми зробили цудовний рух наперед. Я так само так лічу. Зараз вельми шмат всяких мероприемств, святов, и вот как вы справляетесь с такой... Ну, знаете что, я скажу, что у любой справе, будь то это домашняя посадка бульбы, так, ці копка бульбы, ці нешта мы робим дома, як кажуть, щось для гэтага талака, так? Талака, гэта што? Гэта такі быў звычай, калі ўсе збіраліся, так, уся родня, усе суседзі, саджалі картошку, як я сказала раней, альбо нешта рабілі талакою усе разам. Вось так і ў мяне. У мяне ёсць цудоўная каманда. Таму без яе я нікуды. Я адна ніколі нічога не раблю. І дзякуй Богу, што ў мяне ёсць побач такія людзі, якія заўсёды падтрымаюць ідэю, і якія сёння яе, ну, у жыццё. Мы ж бачым вынік нашай працы, так? Конечно. Гэта і наши традыцыйныя святы, гэта наши святы присвячаны нашим дзяржаўным таким вялікім датам, так? Вось гэта наша ўся праца яна видна, а в першую чаргу гэта каманда спецыялістаў, якія займаюцца сваёй справай, якія любяць сваю справу. Ну вось. Добра, калі ёсць такая каманда, якая заўсёды падтрымае. Конечно. Ну и покуль мы, Кацярынка, будем обжаривать цибулю с сальцем, так, мы будем терти картошку. Ну что ж, Катька, цибулька наша уже готова. Сальцем мы ее сюда отправляем. Так, солим. Солим зараз, приправляем солькой, як без гэтага. Ну, конечно, будет пресная, не смачная. Перемешиваем. Так, форма у нас уже готовая. И накладаем. И накладаем у форму. Треба подровнять сверху. Так. Ну, а зараз будем отправлять В духовой шкаф. Наша бабка уже готовится. Такий чудовний пах. Стоїть тут у нас на кухні, ну а ми протягнемо далі нашу розмову. Вы рассказывали про коллективы. Я ведаю, что у Соковику коллективы поддерживали звание народный узорный. Расскажите, коли ласка, про ось эту цікаву подію. Ну, ведаете, что простий чоловік, який не працює у галині культури, так, він думає, ну ось танцюють, співають, і колективи чудовні, все добре. Однак не все так просто. Колективи, які мають найменше народно-узорний, обов'язково кожні 3 роки його підтверджують. Ось у цьому році у Соковику так само пройшло підтвердження. Ну, достойно представили ми свій Королівський район, усі підтвердили гонорове найменше народно-узорне. До речі, зараз у Королівському районі працює 15 коллективов, які мають гэта цудоўне найменне, высокае найменне. До нас долучился фольклорный танцевальный коллектив «Спадщина». Постанова Министерства культуры Республики Беларусь у студені бягучага года присвоєно найменне гонорове найменне народний коллектив. Ось. І, до речі, Народний театр Бадлеївка Мірського державного коледжа так само підтверджав це найменне. Усе пройшло цудовно. Ну і справді, навіть члени журі відзначили, що такі колективи, як у Корольському районі, ну, дякую Богу, нема ніде, тому що менавіта відзначили, що шмат колективів працює
у сельскай мясцовасці. Гэта і народны ансамбль песні вечарынка, гэта і народны ансамбль песні турэцкага дома культуры, які таксама найменне мае народны, гэта і нашы цудоўныя цырынскія музыкі, вось гэта і народная вакальная група ветэранаў працы, якая працуе пры Мірскім гарадскім доме культуры. Таму, ну, дзякуй Богу, што у нас ёсць такія цудоўныя калектывы, а таксама адзначылі, што ўсе калектывы маюць цудоўную вопратку, як мы кажам, касцюміраваную. Дзякуй нашаму сектару культуры карэльскага райвыканкама, райвыканкаму, які выдаткоўваюць апошнія асабліва некалькі гадоў грошы на набыццё касцюмаў. Вось мы плануем, канешне, абавязкова памяняць касцюмы нашаму ансамблю песні вечарынка цудоўнаму, таму што калектыва ўжо ёсць 2 камплекты, аднак улічваючы, што яны вельмі шмат гастраліруюць у нас і па раёне, і ў вобласці, абавязкова трэба памяняць касцюм. Расскажите, калі ласка, што вось дае найменне народны узорны? Ну, найменне калектыву народны узорны дае па першую чаргу гэта прэстыж нашага карэльскага раёна, канешне. Таму што для таго, чтобы атрымаць гэта найменне, ўсё ж такі калектыў павінен мець сур'ёзную, правесці сур'ёзную працу, удзельнічаць у рэспубліканскіх абласных мерапрыемствах, конкурсах, фестывалях. Таму, ну, не так проста гэта атрымаць. Атрымаць гэта па-першае, а яго утрымаць гэта самае галоўнае. Адна справа гэта ўсё напрацаваць, Да. іншая справа гэта ўсё развіваць далей. Развіваць далей і падтрымліваць высокі, ну, практычна прафесійны ўзровень, таму што сёння такі падыход, што калектыў павінен прадстаўляць сваю праграму кожны год і не адзін. На працягу года праграма павінна на 70% быць абноўлена. То есть, калі сёння творы складаюць прыкладна 15 нумароў, значыць, вось улічваючы гэта, ну, 10 нумароў павінна напрацаваць за год, а гэта немало. Гэта кожны месяц, практычна нават больш, павінна быць напрацавана новая песня альбо новы музычны твор, улічваючы, што калектывы многія складаюцца не толькі з работнікаў галіны культуры, але там ёсць і пастароннія людзі, гэта не проста, канешне. Ну, у нас сёння працуюць прафесіяналы, і я упэўнена, што яны змогуць раён прадставіць. Вось калі ў 2026 годзе мы перацэстоўваліся, наступны год будзе 2029. Так што запрашаем у 2029 годзе падтрымаць нашы калектывы карэльскага раёна. А час так ляціць хутенька, што мы не успеем азірнуцца, як уже будзе на парозе гэтага. Конечно. А вось што датычыцца святаў. Як нараджаецца само свята? Ну, вы ведаеце, што для таго, каб свята атрымалася, так, павінна опять-таки папрацаваць і добра прапрацаваць і творча цудоўная каманда спецыялістаў. Вось, я заўжды раблю такім чынам, ну, нейкія асабістыя погляды на свята, сабіраю наш творчы калектыў, так, і мы абмяркоўваем, што можна цікавае зрабіць у межах свята, якія цікавыя лакацыі, што прыдумаць, як данесці да гледача той ці іншы нумар, альбо некую зрабіць кампазіцыю, альбо некае цікавае адкрыццё, закрыццё. Усё разам гэта ж фарміруе агульнае такое ўражанне ад свята. Ну, і таму вось гэта вельмі цяжкі працэс, сапраўды, і ён трэба папрацаваць не одну хвіліну, не одну гадзіну, каб сёння атрымалася цудоўнае свята. Но я ж кажу, нічога не бывае без каманды. Тым больш, што сёння я, калі навогул пачынам рыхтавацца да Дня Перамогі, Дня незалежнасці нашых галоўных дзяржаўных святаў, или просто да такога, як да нават тыдзень традыцыйнай культуры, мы ізноў-такі забіраемся камандай, так, і разглядаем усе падыходы да свята. І, канешне, абавязкова у гэтым сэнсе нас падтрымліваюць нашы сельскія установы культуры. Мы таксама ж, вы ж бачыце, што яны заўсёды ў наш непасрэдны ўдзел прымаюць і ў момантах тэатралізацыі, альбо ў момантах фарміравання нейкай праграмы. Вось, таму толькі дзякуючы камандзе так збіраецца па нітачцы, нанітоўваецца і атрымоўваецца вялікае свята. Уперадзе, всем вядома, у нас дажынкі, абласныя. Якія сюрпрызы чакаюць нашых гледачоў, нашых гасцей?
Ну, я сегодня, знаете, что такие раскрыть сюрпризы не буду раскрывать нават, потому что сюрприз, он есть сюрприз, Так. так? Але хочу только отзначить, что, конечно, сегодня мы уже працуем над тем, как бы свято было цікавым, насычаным, а самое главное, каб оно было адметным. У год беларускай жанчыны. Вось на гэтым мы будем акцентаваць нашу увагу. Вось і зробім усё, каб нават і шэсце, тое традыцыйнае, якое заўжды на дажынках, так, калі ідзе кожны раён, так, цікавае такое прадстаўленне невялічкае стварае. Вось мы будем таксама укладаць усе намаганні, каб і шэсце было цікавым, і падворкі былі незвычайнымі. Ну, усяму гэтаму будзе нададзена асаблівая тэма. І я упэўнена, што мы са сваёй камандай, з камандай галіной культуры Карэльскага раёна абавязкова справімся з гэтай задачай. Лічу, што у вас все атрымаецца, бо разам мы сіла і моц. Конечно. Вот, а наконт года беларускай жанчыны. Вось беларуская жанчына, яна хто? Што яна можа? Ну, беларуская жанчына, гэта я лічу, вы разумееце, вось як дрэва мы глядзім, так? Дрэва, яно пускае карані, яно дае жыццё галінкам, так? Дрэва жыцця яшчэ называюць, як мы робім гэта, расказваючы, гаворачы пра сям'ю, так і жанчына беларуская, як гэты ствол, на якім дзержыцца ўсё. Так, сям'я, гэта беларуская жанчына, гэта сям'я, гэта дзеткі, гэта утульнасць у хаце, гэта дабрабыт, ну, гэта моц нашай дзяржавы. Таму дай Бог, каб наша беларуская жанчына і надалей была моцнай, энергічнай, і каб Бог падараваў ёй вось гэтыя сілы, так, каб яна трымалася і дастойна несла гэты свет, які заўжды ідзе ад нашай беларускай жанчыны. Яны самыя прыгожыя, самыя цудоўныя. І я не кажу толькі сёння пра сябе, я увогуле маю гэта на ўвазе. Ну, тому год беларускай жанчыны, конечно, мы будем, я казала уже зараз і Кацярынкі, што мы будем акцент рабіць на дажынках на год беларускай жанчыны. Ну, яна ўсё. Без жанчын нікуды. Нікуды. Шмат жанчын кіраўнікоў наконт кіраўніцтва, так? Лёгка быць жанчынай кіраўніком ці не, асабліва ў сферы культуры. У галіне культуры я хочу зазначыць, ну, па-першае, той, хто пабываў у галіне культуры, вось проста удзельнікам некага мерапрыемства заўсёды азначае: я не думаю, што гэта так цяжка. Я не думаю, што гэта так, ну так цяжка, ну так. Гэта калі ты прыходзіш позна, калі ты ўстаеш рана, калі цябе няма выхадных, калі у цябе няма святаў, ты заўжды з людзьмі, ты заўжды ў калектыве, але ж пры гэтым ты заўсёды у цябе вось тут сям'я, дзеткі, родныя, блізкія, і на ўсіх хапае. Дзякуй Богу, на ўсіх хапае. Так, мне сённяшняя мама ўжо таксама 9-й дзясятак, але я знаходжу час, каб ей патэлефанаваць, кожны дзень з ёй пагаварыць, з ёй паразмаўляць, учуць нейкія яе прапановы жыццёвыя, некую яе падтрымку. Ну, таму, дзякуй Богу, на ўсё хватае сіл у беларускай жанчыны, і не гледзячы на тое, што мы работнікі культуры, а ў нас таксама пераважна працуюць жанчыны, мы спраўляемся з усімі задачамі. Наша бабка ўжо гатова, які пар, які пах смачны. А паколькі я люблю бульбу, я думаю, што для мяне гэта будзе надта добры прысмак. Ну што ж, будзем частавацца. Давай, будем спрабаваць. Давайте, будем спрабаваць. Так. Так, такая мягкая. Ну, я упэўнена, што будзе вельмі смачна. Духмяная. Смачна, вельмі смачна. Солі ўсяго, сальца з цыбулькай добра адчуваецца, але ж так вось дабаўляе наадварот такого смаку. Сапраўды смачна. Галоўнае, што хутка, Проста, хутка. І амаль... Ну, незатратна, я кажу, ну, правда? Так. Купляйце беларускае. Шануйце і любіце Беларусь. Свае традыцыі і свае карані. До сустрэчы!